Цячэ палата, побач храмы бялеюць. Іду я сцяжынкай да іх над ракой. Іду да святыняў з вялікай надзеяй ачысціцца ў храме збалелай душой. Іду пакланіцца я мошчам святыні, іду да князёўны, каб сум свой уняць. Я сёння іду да святой Еўфрасіні, ёй шчырыя словы падзякі сказаць за тое святло, што нясла нам праз кнігі, якія пісаліся ў келлі начной, за тое, што стойка насіла вярыгі і стала ахоўніцай веры святой. Лунаюць паданні пра час той далёкі, і храм, нібы свечка над рэчкай стаіць. Вяртаюся з храма асветлена лёгка, пад звон, што турботна над лёсам ляціць.